пачнем натуральна ад памілвання, ад гэтага указа, ад гэтага паведамлення сёння прэс-службы Лукашэнкі. Што нам пра яго вядома, што вам пра яго вядома, ці штосьці больш ад таго, што вось гэтых скупых дадзеных пра 32 асобы. Хто гэтыя людзі, ці яны ўжо выйшлі на волю? Ну, па-першае, я б адзначыў, што гэта не 32 чалавекі, а 28, якія па меркаванні ўладаў здзейснілі злачынствы экстрэмісцкага характару. То бок, акрамя тых, хто быў асуджаны па палітычных матывах, было вызвалена яшчэ некалькі чалавек, якія былі асуджаны па іншым крымінальным артыкулам. І нам зараз, ну, прынамсі мне невядомыя імёны, таму што гэта звычайна не так хутка адбываецца. Мы, безумоўна, будзем ведаць большасць ці, ну, хутчэй за ўсё, большасці ўсіх тых, хто будзе вызвалены, але не сёння. Вось, калі казаць пра сам факт гэтага вызвалення, летась таксама прымеркаваная да 3 ліпеня была амністыя 16 асобаў, сёння 32, так, там не ўсе з экстрэмісцкімі артыкуламі. Гэта пра нешта сведчыць, так, бо таксама мы маем, ну, летась было больш за 1000 палітвязняў, 2 гады таму амаль у 2 разы больш, чым сёння, так, ну а сёння там 862, здаецца, вясна падае спіс. Разам з тым, да, вось пра тую ратацыю, якую казаў Вадзім Кабанчук, папярэдні суразмоўца, што вось 28 сёння вызвалілі, але я паглядзеў, што ўчора, якраз учора вясна прызнала новымі палітвязнямі 12 чалавек. Як бы працэс рэпрэсій мы бачым ідзе, але лічбы малеюць. Ці можам мы таксама і зрабіць з гэтага выснову, што і рэпрэсіі патрошкі, але сцішаюцца ў Беларусі? Ну, гэта, уласна, пра тое, што мы пісалі ў нашай справаздачы пра схаваныя рэпрэсіі. Калі мы не бачым рэпрэсій, гэта, на жаль, не азначае, што іх няма, і мы прыблізна ведаем той узровень рэпрэсій, які зараз існуе ў Беларусі, і прыблізна са спазненнем ведаем колькасць чалавек, якія былі пазбаўлены волі па палітычных матывах і таксама адсуджаны к іншым пакаранням. Але, ну, вось параўноўваць там 16 ці 28 я б не стаў, таму што калі мы вернемся ў 24 год, то а менавіта ў 24 годзе пачаліся вось гэтыя вызваленні па амністыі палітычных палітзняволеных, і тады было некалькі актаў вызвалення, яны там праз колькі часу адна група за другой вызваляліся, таму тое, што адбываецца зараз, гэта не тое, што можа сведчыць пра нейкае змякчэнне. Колькасць палітзняволеных значна зменшылася у звязку з тымі працэсамі, якія адбываліся з дапамогай амерыканскай і еўрапейскай дыпламатыі, калі сотнямі вызвалялі палітзняволеных з калоній. Але ж гэта таксама не тое, што вось проста кажа нам пра тое, што рэпрэсіі змякчаюцца. Не, становіцца менш палітзняволеных, але іх зараз прыблізна столькі, сколько было напрыканцы 21 года, когда мы казалі пра максімальны ўзровень ціску, рэпрэсій і нават пра крытычны, жахлівы стан з правамі чалавека ў Беларусі. Мы па-ранейшаму кажам, што стан крытычны, жахлівы, але параўноўваць там 850, 860 ці 1500, ну, можна, але гэта не сведчыць пра паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека. Павел, паслухайце, а вось схаваныя рэпрэсіі, яны
чаму ўвогуле маюць месца? Таму што вось гэтыя рэпрэсіі лепш навучыліся хаваць улады, альбо найперш все-таки таму што улады выціснулі, разграмілі праваабарончую супольнасць унутры краіны, і за мяжы гэта нашмат цяжэй адсочваць, фіксаваць, як бы вы ацанілі? Ну, па-першае, у уладаў зараз ёсць такі запыт на паляпшэнне знешняга выгляду рэжыму. І гэта факт. Мы бачым шмат высілкаў, якія робяць і рэжым, і яго памагатыя для таго, каб падкрэсліць гэтую памылковую, на мой погляд, канцэпцыю аб таком больш лагодным рэжыме, у які пераўтварыўся той рэжым, які там сотнямі, тысячамі збіваў людзей на вуліцах Мінска. Так, зараз людзей не збіваюць сотнямі і тысячамі на вуліцах Мінска, але іх па-ранейшаму катуюць у турмах, іх па-ранейшаму выціскаюць з краіны, і іх імёнамі па-ранейшаму напаўняюць розныя перачні, спісы, якія ў далейшым будуць асновай для далейшых рэпрэсій. Мы бачым, што калі я вось проста сёння глядзеў па колькасці тых імёнаў, якія ўнесены ў перачань ліц, якія датычны да экстрэмісцкай дзейнасці, то там, ведаеце, такі раскід лічбаў невялікі, там ад 100 до 115 штомесяц апошнія 4 гады. То бок практычна ўсё на тым жа узроўні, але час ад часу нешта змяняецца. Што тычыцца магчымасцей праваабаронцаў, ну так, калі мы высунуты з краіны, калі мы аб'яўлены па-за законам, калі па-за законам кожны з тых, хто звяртаецца да нас па любым пытанні, то, ну, безумоўна, мы менш ведаем, чым ведалі раней, калі мы сядзелі ў цэнтры Мінска. І тады, калі працавалі там некаторыя дасягненні элементаў празрыстасці судовай сістэмы і гэтак далей. Зараз мы карыстаемся такімі аскепкамі элементаў гэтай празрыстасці і глядзім вось толькі на тое, што да нас даходзіць ад адважных беларусаў і ад уладаў, калі тыя напаўняюць свае гэтыя спісы, перачні і пералікі. Так, ну вось вы кажаце, што рэпрэсіі у нас цяпер схаваныя, так, і ціхія, так, ну і беларусы таксама ўнутры краіны маюць жыць, правільна, неяк адаптавацца да гэтых новых умоў, дапасоўвацца. І таксама кажаце пра катаванні, якія працягваюцца, і вось тут мы паведамляем так пра гэты рэйтынг сумны, у які ўвайшла Беларусь, што з найбольшай рызыкай катаванняў, і апошняя публікацыя на нашай старонцы, паглядзіце, як прыніжаюць беларусаў цяпер на мяжы, распранаючы іх амаль дагала. Я да чаго, што калі рэпрэсіі, умоўна кажучы, там не да законаў перыяд, Александр Лукашенко там можа сказаць пракурору, ну окей, цяпер няхай будзе да законаў больш, так, і там менш будуць судзіць па гэтым артыкулах, там рэпрэсійным і гэтак далей. Але катаванні так проста не выключыш, таму што гэтае катаванне — это не чалавечае стаўленне з боку прадстаўнікоў дзяржаўных органаў да беларусаў, да насельніцтва, да грамадзянаў. Яно за гэтыя гады, ну, яно можа ўжо стацца пэўнай часткай культуры карпаратыўнай гэтай дзяржавы, так, культуры грамадства, жыць пад катаваннямі. І вось як гэта спыніць, як нам выходзіць, так, з гэтай гісторыі у будучыні, вось это у мяне найбольшыя, шчыра кажучы, апасенні, як выходзіць, як ставіць кропку, ці гэта маюць быць працэсы, ці гэта маюць быць нацыянальныя тлумачэнні, што ёсць катаванні і што нельга так ставіцца да людзей. Як вы бачыце вось перспектыву нашу выхада вось з гэтых катаванняў, што беларусы адзін аднаго катуюць ужо гадамі? Ну, бачыце, гэта такая вельмі сур'ёзная праблема, якая не была вырашана ніколі.
за апошні час у Беларусі. Нават тады, калі у Беларусі было такое быў такі ціхі перыяд да 2020 года, калі мы там бачылі толькі адзінкавыя праявы катаванняў ці жорсткага абыходжання, мы, я маю на ўвазе праваабаронцаў, заўсёды казалі, што становішча вельмі крытычна уразлівае, таму што не хапае аніводнага элемента з тых, што робяць чалавека абароненым. То бок няма ніякіх сур'ёзных механізмаў, якія бы абаранялі чалавека ад праяваў вось гэтых катаванняў ці жорсткага абыходжання. І 2020 год это добра паказаў, таму што ў адзін дзень практычна краіна пераўтварылася ў пытачны лагер. І так, безумоўна, ламаць не строіць, як кажуць, але выбудаваць новыя погляды на недапушчальнасць катаванняў будзе значна цяжэй, чым зараз даць вось гэтую каманду лупіць, пытаць, біць. Вы кажаце пра сітуацыі з распрананнем, такім зневажальным абыходжаннем, якія безумоўна робяцца не у мэтах агляду, а ў тым ліку і ў мэтах прыніжэння, але мы, на жаль, нават сёння чуем пра такія класічныя, я бы так сказаў, катавання, якія адбываюцца ў кабінетах спецслужбаў. Таму з гэтым у нас усё вельмі кепска, і як гэта выправіць, толькі праз вельмі грунтоўныя рэформы і праз прыцягненне віноўных да адказнасці. Таму што без прыцягнення да адказнасці вось гэтая сітуацыя ніколі не зрушыцца з таго месца, на которым яна зараз. Павел, я прачытаў яшчэ сёння пра тое, што Беларусь называюць сёння краінай з найбольшай колькасцю палітвязняў на душу насельніцтва. Вось я хацеў перапытаць у вас, наколькі атрымліваецца дагрукацца беларускім праваабаронцам да міжнароднай супольнасці, наколькі сітуацыя ў Беларусі, она карэлюецца з універсаліямі праваабарончай супольнасці, таму што ведаем, што прынамсі раней былі такія выпадкі, дзе было непаразуменне, скажем так, калі, напрыклад, Мікалай Аўтуховіч, відавочна пераследаваны палітычна шмат гадоў і пасаджаны таксама за палітыку. Ён далёка не ўсімі праваабаронцамі прызнаваўся палітычным зняволеным з-за таго, што ён абраў гвалтоўны спосаб супраціву гэтай дыктатуры. На сённяшні дзень ці ёсць такое паняцце ў міжнароднай супольнасці праваабарончай, нейкая беларуская спецыфіка, альбо няма нейкай спецыфікі, таму што зло ёсць зло па ўсіх краінах, і падобныя кейсы, падобныя гісторыі ёсць і ў іншых краінах, і тлумачыць штосьці надзвычайна не даводзіцца. Правы чалавека – гэта вельмі універсальная рэч, і мы настойваем нават на тым, што правы чалавека ў Беларусі і правы чалавека ва Францыі і ў Нігерыі – гэта адно і тое ж. То бок няма розных стандартаў. Стандарты заўсёды адзіныя. І менавіта таму правы чалавека – гэта такі універсальная такая мова, на якой добра мы разумеем друг друга, нават калі я з Беларусі, з Еўропы, а мой суразмоўца з Южнай Амерыкі ці з Афрыкі. Вось. І нас добра разумеюць і у ААН, і у ОБСЕ. І калі мы кажам, што у Беларусі больш за ўсіх колькасць палізняволеных на душу насельніцтва, гэта ў тым ліку і
вынік нашай працы праваабаронцаў і працы всех людзей, якія нам дапамагаюць, і мы робім гэтае бачным, потому что я вось вельмі сумняюся, што ўсё добра з правамі чалавека ў Кітаі, вельмі сумняюся, што ўсё добра з правамі чалавека ў Туркменістане і нават у Азербайджане. Але тыя умовы, у якіх працуюць там праваабаронцы, у тыя умовы, у якія пастаўлены людзі, прывялі да таго, што іх пакуты, іх прыніжэнне, іх катаванне і іх палітычна матываваных пераслед часам, а часам і заўсёды, калі мы кажам пра Туркменістан, напрыклад, для нас ён застаецца нейкай невядомай зямлёй. Вось, таму, паўтаруся, гэта наша дасягненне і дасягненне беларусаў, што мы вось так салідарна і трымаючыся адзін другога, распавядаем о сваёй бядзе навокал. Калі мы часам не разумеем друг друга, ну, гэта такі Спадар Павел, так, понятны момент.